Вітаем усіх, хто завітаў на турнір побытавых танцаў у межах 15-га абласнога агляду-конкурсу фальклорнага майстэрства дзяцей і моладзі «Ад прашчураў да зор». Турнир танцевальных пар у двух узроставых катэгорыях прадставіць нам разнастайнасць рэгіянальных касцюмаў і варыянтаў выканання побытавых танцаў. Вельмі прыемна сёння бачыць юных выканаўцаў турніру, якія прыехалі з розных куточкаў Віцебшчыны. Вітайце гучнымі апладысментамі самых лепшых удзельнікаў. Глыбоцкі раён. Вітаем Лепельскі раён. Гучныя апладысменты ўдзельнікам Полацкага раёна. Вітаем Докшыцкі раён. Вашы апладысменты ўдзельнікам з Браслаўскага раёна. Вітаем Ушацкі раён. Гучныя апладысменты ўдзельнікам Расонскага раёна. На працягу сваёй гісторыі беларускі народ стварыў мноства разнастайных танцаў. Іх малюнкі вельмі прыгожыя. Яны нагадваюць узоры беларускага народнага ткацтва. Адным з самых любімых танцаў лічыцца какетка. Прапануем я вам яго для выканання, але трэба адзначыць, што гэты танец незвычайны і асаблівы, таму што родам ён адкуль? З Расонскага краю. А таксама, ну-ка, апладысменты! А таксама дазвольце прадставіць музыкантаў, якія на працягу усяго турніра будуць ствараць музычны настрой. Гэта інструментальная група заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь, народнага ансамбля народнай музыкі «Верхнядзвінскія музыкі», горад Верхнядзвінск. Папляскайце, калі ласка, ім у далоні, ну, грамчэй! Кіраўнік Мая Рубель. Што ж, музыканты гатовыя? Будучыя музыканты. Паважаныя журы, а вы гатовыя? Будучыя журы нашага конкурса. Цудоўна. Конечно ж, самае галоўнае на турніры гэта удзельнікі. Папляскайце, калі ласка, нашым удзельнікам у далоні. Грамчэй! А яшчэ грамчэй! Эх, рэж, музыкі, грай, музыкі, не шкадуем чаравікі, чаравікі новыя, новыя, шаўковыя! Калі ласка, удзельнікі, становімся ў круг па ўсёй пляцоўцы. Будзем выконваць танец какетка. Сумесны танец какетка. Калі ласка, шырэй станавіцеся, каб усіх-усіх было вас бачна. Ну што, гатовыя? Гледачы гатовыя? Да! Тады танчым какетку! Прыпевамі, падскокамі праз рухі перадаецца характар і рысы беларускай культуры, прыгажосць, тэмперамент і натхненне. Ну а зараз пачынаем сапраўднае змаганне на званне лепшых танцораў побытавых танцаў. Калі ласка, запрашаем застацца на сцэне першую групу удзельнікаў узроставай катэгорыі ад 3 да 6 год. Усе астатнія удзельнікі, калі ласка, займіце месца ў зале. На сцэне застаюцца узроставая катэгорыя ад 3 да 6 год. Самыя маленькія удзельнікі нашага конкурсу застаюцца на сцэне. І зараз мы з імі пазнаёмімся. Итак, вітаем пары з Глыбоцкага раёна. Пара нумар 1. Пакажыцеся, калі ласка, пара нумар 1. Ёсць пара нумар 1. Павел Николаевич и Валентина Крыленок. Пара нумар 2. Дзе пара нумар 2? Дзе наша пара нумар 2? Филипп Цыганков и Ульяна Заяц. Пара нумар 3. Андрей Пашукевич. Ёсць дзе наша пара? Андрей Пашукевич и Марьяна Шаршунц. Пара нумар 4. Игнат Подрез и Сабрина Панкрат. Вітаем пары з Лепельскага раёна. Пара нумар 5. Якаў Сяргееў і Анастасія Пыхціна. Пара нумар 6. Радзівон Макарэвіч і Рэнат Ляўковіч. Пара нумар 7. Захар Аксяновіч і Аліна Стродава. Пара нумар 8. Максім Дзівін і Вера Ляйко. Пара нумар 9. Ілья Палянчук і Ульяна Ціханёнак. Сустракаем пару з Полацкага раёна. Пара нумар 10. Даніл Яневіч і Яна Шалуха. Увага! Мы пачынаем конкурсныя выступленні. Пары, калі ласка, становімся ў вялікае кола па ўсёй пляцоўцы. Калі ласка, зробце вялікае кола. Усе ў вялікае кола. Калі ласка, пара таксама. Танцы для выканання: Мальвіна, Картузе, Карманчыкі, Месяц, Падпадолік, Полька-бабачка выконваюць усімі удзельнікамі адзін за адным. Гатовыя пары? Музыкі гатовыя? А гледачы гатовыя падтрымліваць? Тады мы пачынаем! Танчым танец Мальвіна! Thank Яшчэ будзем? Тады мы працягваем наступны танец «Картузе». Ну, карацей, падтрымлівайце пары гучнымі апладысментамі. Танчым «Карманчыкі». А якія малайцы, будучыя зоркі! Не стаміліся? Будзем далей танчыць. Тады наступны танец «Месяц». Ну і дазвольце пад вашы гучныя апладысменты аб'явіць наступны танец. «Падолік». вясёлейшага, як гэта, мы сёння больш уже не ўбачым. І яшчэ раз вітаем апладысментамі нашы пары, таму што яны будуць танцаваць апошні танец у сваёй катэгорыі. Полька «Бабочка». Вялікі дзякуй, музыкі, вялікі дзякуй нашым падтрымкам, нашым гледачам. А зараз пачынае працу наша кампетэнтнае журы. Калі ласка, просім вас выставіць адзнакі нашым парам. Пара нумар 1. Павел Мікалайчык і Валянціна Крывёнак. 4, 4, 5, 4, 4. Пара нумар 2. Філіп Цыганкоў і Ульяна Заяц. 5, 4, 4, 5, 4. Пара нумар 3. Андрэй Пашукевіч і Мар'яна Шаршунц. 4, 4, 4, 5, 4. Пара нумар 4. Ігнат Падрэз і Сабрына Панкрат. 4, 5, 5, 5, 5. Пара нумар 5. Якаў Сяргееў і Анастасія Пыхціна. Усе пяцёркі. Пара нумар 6. Радзівон Макарэвіч і Рэната Ляўковіч. 5, 4, 5, 5, 4. Пара нумар 7. Захар Аксяновіч і Аліна Стродава. Адзнакі. 5, 5, 5, 5. Усе суддзі 5. Пара нумар 8. Максім Дзівін і Вера Ляйко. 5, 5, 4, 5, 5. Пара нумар 9. Ілья Палянчук і Ульяна Ціханёнак. 5, 4, 4, 5, 4. І апошняя пара нумар 10. Данііл Яневіч і Яна Шалуха. Усе суддзі 5 балаў. Ну што ж, дзякую удзельнікам ад 3 да 6 год. Вы вялікія малайцы. Пад вашы гучныя апладысменты мы іх праваджаем з нашай сцэны адпачываць. І запрашаем на сцэну другую групу удзельнікаў ад 7 да 10 год. Вітаем пары з Глыбоцкага раёна. Нумар 11 Георгій Баброўскі і Вікторыя Казаровец. Нумар 12 Нікон Пашкевіч. Шкович и Ксения Драгилева. Нумар 13 Антон Смоткин и Диана Горовая. Нумар 14 Михаил Кривенок и Кира Баран. Нумар 15 Дмитрий Заяц и Ганна Савицкая. Нумар 16 Евген Янковский и Варвара Кривенок. Нумар 17 Артем Полторжицкий и Дарья Михмель. Так, немножко нашы ўдзельнікі чуть-чуть вот туда, далей, далей, далей. Потому что мы вітаем Лепельский район, номер 18, Савелий Мошкин и Карына Мисник. Номер 19, Абдулла Кайтов и Зарина Пономаренко. Номер 20, Евген Подобед и Алиса Пыхтина. Номер 21, Абдурахман Кайтов и Полина Алиновская. Аплодисменты удельникам з Расонского района. Номер 22, Михаил Артемьев и Катерина Ермакович. Вітаем Докшинский район, пара номер 24, Игорь Пустошила и Марина Пустошила. Полоцкий район, номер 25, Тимофей Приставка и Валерия Грынь. Номер 26, Егор Крупенин и Лана Обжигайлова. Номер 27, Роман Савицкий и Кира Приставка. Для другой узроставай катэгорыі прапануюцца танцы для выканання. Васатулі, Лявоніха, Кракавяк, Матлёт, Кацярынка, Падыспай, Субота і полька-імправізацыя. Падтрымаем удзельнікаў гучнымі апладысментамі. Удзельнікаў запрашаем стаць па кругу, па ўсёй пляцоўцы, каб усіх-усіх вас было бачна. Музыки готовые? Готовы! Удельники готовые? Да! Жюри готово? Танчим Васатули! А зараз будзем мы танчыць наступны танец, але для гэтага вам трэба разысціся па ўсёй пляцоўцы, каб было ўсім многа месца, каб танчыць нашу любімую, знакамітую Лявоніху. Музыкі, граем! Ай, малайцы, апладысменты! Наступны танец. Дадим крыху хвилиночку передохнуть нашим удельникам. Привести у порядки свои пригожие костюмы. Все готовые? Не готовые? Аплодисменты. А быстро подрихтовались. Дети не стомились? Так спужались, что даже отказывать не хочут. Вы не стомились? Танчить будем еще? Ой, какие молодцы! За гэтым шчырыя апладысменты зала! Ну, а мы працягваем наш конкурс! Наступны танец «Краковяк». Будзем працягваць конкурс, так? Тады танчым наступны танец «Матлёт». Стаміліся крыху нашы удзельнікі, але засталося крыху, зусім крыху танцаў. І вы даведаеце, якія знакі вам паставіла журы. Гармонь рэжа, не змаўкае. Гэта ж Кацярынка такая. Каблучкі топ-топ. Ты ў далоні хлоп-хлоп. Танчым Кацярынку! Дадзім крыху адпачыць нашым удзельнікам. Падтрымаем апладысментамі. Падзякуем нашых музыкаў. Падблізімся да журы. Вось, малайцы. Напэўна, бацькі. І працягваем наш конкурсны выступленне. Танец Падэспань. Канцэрты, дайце жару, весялей гармонік рэж, некалі адпачываць. Будзем суботу танцаваць. Танчым танец суботу! Мужчине надо работать на радио или телевидении ведущим. Знаешь, у меня У кожным рэгіёне Віцебшчыны свой каларыт гэтага танца. І з падскокам, і з трасухай, і з тармасухай, і ў прысядку, і з падбрэкам, і з падбоем. У кагосьці яна дробная, а ў кагосьці плаўная. Напэўна, вы зразумелі, што наступны танец — полька імправізаваная. Удзельнікі гатовыя? Гледачы гатовыя падтрымліваць удзельнікаў? Тады мы танчым польку, рэжце музыкі! Танцавальным парам. Яшчэ раз вашы громкія апладысменты, моцныя. Пары скора будуць адпачываць, а зараз час папрацаваць нашаму журы. Калі ласка, адзнакі нашым удзельнікам. Пара нумар 11. Георгий Бобровский и Виктория Казаровец. 4, 4, 4, 4, 4. Пара нумар 12. Никон Пашкович и Ксения Драгилева. 5, 5, 4, 5, 5. Пара нумар 13. Антон Смоткин и Диана Горовая. 5, 5, 5, 4, 5. Пара нумар 14. Михаил Кривенок и Кира Баран. 4, 4, 4, 4, 4. Пара нумар 15. Дмитрий Заяц и Ганна Савицкая. 5, 4, 5, 5, 5. Пара нумар 16. Евген Янковский и Варвара Кривенок. 5, 4, 4, 5, 4. Пара нумар 17. Артем Полторжицкий и Дарья Михмель. 5, 4, 4, 4, 4. Пара нумар 18. Савелий Мошкин и Карина Мисник. 5, 5, 5, 5. Усе суддзі 5. Пара нумар 19. Абдулла Кайтов и Зарина Пономаренко. 5, 5, 5, 4. Пара нумар 20. Евген Подобед и Алиса Пыхтина. 5, 4, 5, 5, 5. Пара нумар 21. Абдурахман Кайтов и Полина Алиновская. 5, 5, 4, 5, 5. Пара нумар 22. Михаил Артемьев и Катерина Ермолович. 5, 4, 4, 4, 4. Пара нумар 24. Игорь Пустошила и Марина Пустошила. 5, 4, 4, 4, 4. Пара нумар 25. Тимофей Приставка и Валерия Грынь. Усе суддзі 5 балаў. Пара нумар 26. Егор Крупиниш и Лана Обжигайлова. Усе суддзі 5 балаў. И пара нумар 27. Роман Савицкий и Кира Приставка. Таксама выдатнікі, усе суддзі 5 балаў. Асабліва журы. Ну яшчэ раз дзякуй нашым танцавальным парам, яшчэ раз гучныя апладысменты удзельнікам. Ну і падышоў да завяршэння наш танцавальны парны турнір. І мы прапануем вам, нашы дарагія удзельнікі, заняць месца ў зале і дачакацца нашых вынікаў конкурса. Увага! А зараз пачынаецца конкурс харэаграфічнай імправізацыі «Батл для салістаў». Запрашаем на сцэнічную пляцоўку нашых прыгажунь дзяўчат. Вітайце удзельнікаў гучнымі апладысментамі. Нумар 28. Ксения Дубина, Браславский район. Нумар 29. Алика Журавская, Браславский район. Нумар 30. Дарья Козлова, Браславский район. Нумар 31. Елизавета Коваль, Браславский район. Нумар 19. Зарина Пономаренко, Лепельский район. Нумар 18. Катерина Мисник, Лепельский район. Нумар 20. Алиса Пыхтина, Лепельский район. Нумар 32. Елизавета Голубец, Лепельский район. Нумар 33. София Коваленко, Ушацкий район. Нумар 34. Евгения Гапанович, Докшицкий район. Нумар 25. Валерия Грынь, Полоцкий район. Нумар 26. Лана Обжигайлова, Полоцкий район. Нумар 27. Кира Приставка, Полоцкий район. Нагадываю Нагадваю правіла батла. За час, пакуль гучыць музыка, вам, дзяўчаты, неабходна паказаць сваю індывідуальнасць, непаўторнасць, майстэрства і танцавальны народны каларыт. Адным словам, паказаць тое, на што вы здольныя. Пачынаем імправізацыю батл для дзяўчат. Танец «Барыня». Калі ласка, занимайте место на пляцоўке. Не летом. Удзельнікі гатовыя? Журы гатовыя? Апладысменты. Прысутнічаюць. Музыкі гатовыя? Готовы! Пачынаем танчыць! Не шкадуйце апладысментаў, падтрымлівайце удзельнікаў! Чым грамчэй вы хлопаеце, тым вы прыгажэй танчуць! Я из легкой дзяўчынка и нигде не пропаду. Самолета повалюсь, оттрахнусь и пойду. Я на сказке на лугу, я ще з барыню в кругу. Я на спаге пошла, а на спинлася посела. Пойду кусать, сама нечего кусать, сюда руки корки, на ногах коморки. Малайцы, дзяўчаты! Гучныя апладысменты! І час крыху папрацаваць нашаму кампетэнтнаму журы. Калі ласка, адзнакі нашым дзяўчатам. Не будуць вам, дзяўчаты, адзнакі, толькі апладысменты зала. А адзнакі вы даведаецеся пазжэй. Дзякуем вас, калі ласка, занимайте месца ў зале. Ну і пакуль нашы дзяўчаты чакаюць вынікаў і рашэння журы, запрашаем для удзелу у імправізацыі батл хлопцаў. Вітайце удзельнікаў апладысментамі. Нумар 35. Віктар Бялкоў, Ушацкі раён. Нумар 25. Цімафей Прыстаўка, Полацкі раён. Нумар 18. Савелій Мошкін, Лепельскі раён. Нумар 20. Яўген Падабед, Лепельскі раён. Нумар 6. Радзівон Макарэвіч, Лепельскі раён. Нумар 5. Якаў Сяргееў, Лепельскі раён. Нумар 21. Абдурахман Кайтаў, Лепельскі раён. Нумар 26. Крупенін Ягор, Полацкі раён. Нумар 13. Антон Смоткін, Глыбоцкі раён. Нагадваю вам правіла батла. За час, пакуль гучыць музыка, вам неабходна паказаць праз танец сваю індывідуальнасць, непаўторнасць, майстро і народны каларыт. Пачынаем імправізацыю батл для хлопцаў. Танец «Жабка». Журы гатовыя? Удзельнікі гатовыя? Тады пачынаем. Музыкі, калі ласка, «Жабка». Потым паспрабуем з вамі. Дзякую вам! І парам, і дзяўчатам, і хлопцам за тое, што былі разам з намі, за тое, што падаравалі нам такую прыгажосць народнага танца. Мы спадзяёмся, што вы і далей будзеце паважаць і захоўваць нашы традыцыі і звычаі. Калі ласка, спускайцеся ў глядзельную залу. Музыкам апладысменты за працу. Уважаемые удзельнікі, праходзьце ў зал для ожидания результатов конкурса. І хочацца, каб з кожным годам турнір пашыраў свае межы, а колькасць удзельнікаў толькі ўзрастала. Падвядзенне вынікаў і ўзнагароджванне пераможцаў адбудзецца крыху пазней у 15:30. Чакаем вас у гэтай зале, каб даведацца вынікі конкурсу. І яшчэ раз гучныя апладысменты нашым музыкам!